Вось, Топа, а ты вось так умеешь? Не, ніколі не спрабаваў. А вось глядзі, калі націскаеш адначасова вось гэтую і гэтую клавішы, хуткасць павялічваецца і шансы на перамогу павялічваюцца. Дзякуй, трэба паспрабаваць. А яшчэ, Топа, можна зрабіць вось так. Ой. Сядять, значится, до компьютера прилипли. Рыся, і даўно ты тут прыйшла? Прывітанне, а мы цябе не бачылі і не чулі. Добрый вечер, хлопчики. Рмау, вы так приклеились до гэтага экрана, что сгубили зрок и слых. Рыся, што ты такое гаворыш? Мы цудоўна бачым і чуем. Проста ты ўвайшла непрыкметна. Ты ж сямейства кошак. І як усе кошкі, ты умееш хадзіць ціхенька-ціхенька. Рмау, вядома, я шмат чаго умею, але зараз я ўвайшла зусім не тихо. Ой. Так, мяне вы адразу не заўважылі? А можа, вы яшчэ і з гледачамі не павіталіся? Добрый вечер. Мы так чакалі сустрэчы з вами. А вось падманваць непрыгожа. А хто каго падманвае? Вы! Мы? Нікога мы не падманвалі і падманваць не збіраемся. Падманулі усіх нашых гледачоў. Што, Рыся, мы нават і падумаць не маглі, што можна падмануць сваіх сяброў. А ўсе нашы гледачы – нашы лепшыя сябры. Вы, калі прыліпаеце да гэтай жалязякі, забываеце пра ўсё на свеце. А я вас хацела паклікаць у каманду. Ух ты, у якую? Каманду выратавальнікаў. Рмау, толькі ж вам няма калі. Дзеля такога мы можам на некаторы час забыцца на камп'ютар. Праўда, Топа? Правда. Так, каго ратаваць будзем? Лес! Лес? Лес? А як лес ратаваць? Ён жа не чалавек і не жывёла. Ды мы і самі, калі ў лес водзім, здаемся маленькімі-маленькімі. А як лес ратаваць? Хіба толькі моцны вецер дрэва паламаў? Не, не было такога ветру. Ці пажар? Ой, не-не-не, яго таксама не было. А хіба ратаваць трэба толькі тады, калі непагадзь? А калі яшчэ? Увесь час, Рмау. Вось вы мне раскажыце, якая зараз пара году? Ну, восень, якая ж яшчэ. Хутка якраз яе сярэдзіна будзе. А як восень і ратаванне звязаны? Вы ж лічыцеся вельмі разумнымі хлопчыкамі. Самі адкажыце мне на гэта пытанне. Можам схадзіць у лес і папытацца ў вавёрак, ці дастаткова яны назапасілі сабе харчавання на зіму. А яшчэ паглядзець, ці засталіся грыбы ў лесе. Правільна, можна яшчэ і кошыкі з сабой захапіць. Усё не тое вы гаворыце. Лес не так ратаваць трэба. А як тады? Трэба пайсці і паглядзець, ці добра лес да зімы гатовы. Паглядзець, ці не шмат смецця за лета грыбнікі ды ягаднікі пакінулі. Ды хутка снег пойдзе, усё смецце і накрые. А твае ж сваякі-мішкі у спячку хутка залягуць. А вясной прачнуцца, снегу няма, а вакол адно смецце. Не вельмі прыгожая карціна адкрыецца. Мішкі з прасонку могуць і лапы пакалоць. Ой, не хочацца, каб так мае сваякі вясну сустракалі. Ды і трэба паглядзець, ці няма паламаных ветак. Рмау, правільна ты ўсё разумееш, Данік. А навошта гэта рабіць? Каб і дрэву было лягчэй зіму перанесці, і птушкам было зручней вясною новыя гнёзды будаваць. А яшчэ можна праверыць, ці добра лісці і хваінкі накрылі карані дрэў. Ой, Топа, да ты быццам сапраўдны прафесор біялогіі. Так, я такі. І навошта гэта рабіць? А для таго, каб дрэвам цяплей было, пакуль снег не выпадзе, каб карані не змерзлі. Тады вясной першацветы прыгожыя з'явяцца і лісця на дрэвах. А табе, Топа, я даю спецыяльнае заданне. Ух ты, я гатовы. Калі ў лес пойдзем, ты да сваіх сваякоў-мядзведзікаў завітай і папытайся,
ці добрыя яны бярлогі падрыхтавалі, ці не дзьме, дзе там ветер, ці утульна ім будзе спаць. О, гэта я з радасцю. Рыся, а ты добра гэта прыдумала. Стварыць каманду выратавальнікаў. Столькі ж патрэбнага трэба да зімы падрыхтаваць. Ой. Так, калі адпраўляемся? Ну, сёння ўжо час позні. Раніцай усе на заняткі адправяцца. А пасля заняткаў можам і адправіцца рабіць добрыя і карысныя справы. Рмоў, дамовіліся! Па руках? Па лапах! Рмоў! А у нас цудоўная каманда можа атрымацца. Яшчэ якая? Мы і лес добра ведаем, і яе насельнікаў. Галоўнае, не вінавацца. У нас будзе самая лепшая каманда выратавальнікаў. А зараз нам трэба добра падрыхтавацца і адпачнуць. Глядзім мультфільм. Давайте. А зараз хоценька мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Добранач! Цудоўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.